Котики, А а як ви думаєте, ці добре бути таленавітим? няго ж, хто таленавіты, той і багаты. А хто багаты, той разумны. А хто разумны, то і катоў сабе можа завесці. Ой, лісліўцы. Не, ну яно ўсё так. Таленавітым быць добра, хто спрачаецца. Але гісторыя часта прапануе нам біяграфіі людзей, якія паказваюць, што талент можа і нашкодзіць, калі ім няўдала распарадзіцца. Давайте пагаворым сёння пра шляхціча Міхаіла Глінскага, які быў вельмі таленавітым чалавекам. У розныя часы ён быў неафіцыйным кіраўніком двух магутных дзяржаў 16 стагоддзя Вялікага княства Літоўскага і Масковіі. Але нягледзячы на свой талент, на свае поспехі, так і не знайшоў сабе шчасця. А апроч гэтага яшчэ іншым нашкодзіў. Чакай, ён і Масквой кіраваў, і Вялікім княствам літоўскім, а я нешта не чуў пра такога. Вось быў такі персанаж у нашай гісторыі. Вельмі цікавая ў яго біяграфія. Паслухайце. Жыло ў 15 стагоддзі ў Вялікім княстве літоўскім такое шляхетнае сямейства глінскія. Яны выводзілі сваю радаслоўную ад татараў, якія прыйшлі ў ВКЛ за часамі Вітаўта Вялікага. Нашаму герою, прадстаўніку гэтага рода Міхаілу Глінскаму, у маладосці моцна пашанцавала. Бацька адправіў яго набірацца розуму ў Еўропу разам з пасольствам ВКЛ. Міхаіл правёў у Еўропе каля 12 год. І гэты час ён не губляў дарма. Хлопец аказаўся дужа здольным маладым чалавекам. І да навукі, і да мастацтва, і, што важна, да палітыкі. Нейкі зусім саладжавенькі персанаж выходзіць. Дык а дзе каверза? Ды няма тут ніякай каверсу. Міхаіл Глінскі шмат падарожнічаў, вучыў мовы, удзельнічаў у бітвах. Ён пасябраваў з самім саксонскім герцагам Альбрэхтам. Будь здароў. Ужо не смешна. Альбрэхтам Смелым удзельнічаў у італьянскіх войнах на баку імператара свяшчэннай рымскай імперыі. Дарэчы, у Італіі Глінскі перайшоў з праваслаўя, традыцыйнай веры свайго рода, у каталіцызм. Гэта быў яшчэ канец 15 стагоддзя. На той час такі пераход не быў яшчэ мейнстрымам. Але Глінскі агулам шмат што рабіў першым. Дзесьці ў 1490-х гадах Глінскі вярнуўся на радзіму і хутка наблізіўся да вялікага князя Аляксандра. Відаць, малады чалавек сапраўды меў немалыя таленты і проста 80-й ўзровень камунікатыўнасці, калі так хутка знаходзіў адзіную мову з валадарамі свету, што ў Еўропе, што ў ВКЛ. У 1499 годзе Аляксандр зрабіў Глінскага маршалкам свайго двара. Паступова Міхаіл набываў усё большы ўплыў на вялікага князя. У пэўны момант праз свой уплыў на Аляксандра Глінскі па сутнасці стаў уладаром у Вялікім княстве. Вот жа мне гэтыя ўплывацелі на Аляксандраў. Вечна яны нешта намудраць. Уплываюць, а толку нешта зусім няма. Нешто ў вашых словах ёсць. Ваша королевская милость, трымайцеся мяне. Я толькі што з Еўропы. Са мной вы не прапазеце. Дарэчы, хочаце жвачку? У Мілане цяпер усе ядуць жвачкі. Кажуць, яны дапамагаюць ад гастрыту. Трэба прымаць па 3 у дзень. Сітуацыя гэтая, калі нейкі сярэдненькі шляхцюк апанаваў усю ўладу ў краіне, моцна, вельмі моцна напружвала традыцыйныя эліты ВКЛ. Радзівілы, Кізгайлы, Слуцкія, Ільінічы. Але больш за ўсіх завіхаўся маршалак ВКЛ Ян Забярэзінскі. Ну моцна яму свярбела, што нейкі ці то татарын, ці то русін забраў усю ўладу ВКЛ. Кажуць, што была паміж імі яшчэ і нейкая асабістая крыўда. Сітуацыя абвастралася, палітычныя ворагі заціскалі з усіх бакоў. Але Глінскі, канешне, і сам не спаў шапку. Што да чаго? Не спаў шапку? А куды спаў? Божачкі, коцікі. Шаноўныя тэлегледачы, калі ласка, патлумачце ў каментарах нашым катам, што значыць фраза «не спаў шапку». Бачыце, яны не ведаюць гэты фразеалагізм.
Вось жа Глінскі актыўна павялічваў сваіх прыхільнікаў сярод шляхты ВКЛ, каб супрацьпаставіць іх элітам. Асаблівы упор ён рабіў на праваслаўнае баярства Беларусі і Украіны, бо сам жа быў з праваслаўных. Трыумф амбітнага шляхціча здарыўся ў 1506 годзе. Тады на землі ВКЛ вялікім нашэсцем прыйшлі крымскія татары пад кіраўніцтвам сыноў хана Менглігерэя. Прыйшлі ў самы неспрыяльны час. Кароль Аляксандр моцна захварэў, быў паралізаваны і ляжаў пры смерці ў Лідскім замку. Над ягоным целам ужо заплятаўся новы клубок палітычных інтрыгаў. І тут раптам гэтыя татары. Все разгубіліся, не ведалі, што рабіць. Напрыклад, гетман ВКЛ Станіслаў Кішка, які мусіў дзейнічаць у гэты момант, нібыта раптоўна захварэў. Не разгубіўся толькі Міхаіл Глінскі. Ён сабраў войска ВКЛ каля 7000 чалавек і вырушыў супраць ворага. Два войскі сустрэліся каля горада Клецка, і адбылася бітва. Міхаіл Глінскі сам вадзіў свае атрады ў атаку. Пад ім 3 разы забівалі коней, але па выніку татары пабеглі. Міхаіл Глінскі выйграў гэту бітву і вызваліў каля 30 000 палонных. У краіне нараджаўся новы герой. Дзякуй, мае дарагія, дзякуй, мае шаноўныя. Але дзякуй, гэта не мая заслуга. Гэта ўсё хлопцы. Вы бачылі, як яны іх шкуматалі. У сечку, у мякіну. Гэта ўсё яны, дапраўды. Але вайсковая перамога стала пачаткам палітычнага фіяска. Праз 3 дні пасля бітвы памёр кароль Аляксандр. Маршалак Забярэзінскі увёў у вушы новаму каралю Жыгімонту I, што Глінскі на хвалі сваёй перамогі хоча з войскам захапіць уладу ў Вільні. Раптоўна пераможца татар сам стаў пагрозай для ўлады, пра якога літоўскія вяльможы разносілі розныя чуткі. Міхаіл спрабаваў вырашыць справу праз суд, каб абеліць сваё імя, але з гэтага нічога не выходзіў. Раззлаваны, пакрыўджаны, абураны Міхаіл Глінскі, які вось толькі што быў героем і раптам абвінавачваецца ў здрадзе каралю, вырашаецца на самую вялікую авантуру ў сваім жыцці. Ён збірае ўсіх сваіх сваякоў, якія на той момант займалі высокія пасады ў вялікім княстве, кліча сяброў і разам з імі уздымае паўстанне супраць караля. Бунт супраць караля? А так можна было? Калі хочацца, то чаго сябе стрымліваць? В прынцыпе, так і ёсць. У шляхты ВКЛ была традыцыя паўстанняў супраць каралёў, але бунт бунту рознь. Паўстанне Глінскага пачалося з асабістай помсты. У лютым 1508 года ён разам з 700 вершнікамі падышоў да гародні і напаў на маёнтак свайго галоўнага палітычнага суперніка Яна Забярэзінскага. Злавіў яго, забіў і адрэзаў галаву. Каб узмацніць свае пазіцыі, Глінскі ўжо падчас паўстання сватаецца да князёўны Анастасіі Слуцкай. Анастасія прадстаўніца аднаго з самых вялікіх праваслаўных радоў ВКЛ. Яна гераіня змагання з татарамі, бо пасля смерці мужа сама ўзначаліла абарону Слуцка ад прыхадняў. Чакай. А гэта не пра гэта ў нас калісьці на Беларусьфільме крынжовае кіно здымалі? Так, вы можете памятаць, было такое кіно «Анастасія Слуцкая». Беларусьфільм прадстаўляе у старым фільме Беларусьфільма Анастасія Слуцкая, Міхаіл Глінскі і Тарзан. І Тарзан! Не пропустите, будзе нецікава. Фільм намінаваны на залатое пачвінне 2020. Вось жа, калі б Анастасія пагадзілася, то Міхаіл аўтаматычна стаў бы буйной палітычнай фігурай з прэтэнзіяй на аб'яднанне ўсіх праваслаўных земляў ВКЛ пад сваёй апекай. Але Анастасія адмовілася. Захавалася інфармацыя, што пасля гэтага Міхаіл выпаліў і вынішчыў усю Слуцчыну, мацней, чым гэта да яго рабілі татары. Пасля адмовы Анастасіі мяцеж Глінскага пачынае захлёбвацца. Не быў узяты ні адзін вялікі горад ВКЛ, ні адзін буйны саюзнік не далучыўся да Міхаіла. У гэтай сітуацыі Глінскі ідзе на прамую здраду. Проста ў разгар маскоўска-літоўскай вайны ён пераходзіць на бок маскоўскага князя Васіля III.
і становіцца ягоным васалам, пасля чаго заклікае на сваю радзіму маскоўскія войскі. Бывае такое з князя ў гразі. Вось жа сапраўды гразь. Ад такога не адмыешся. А? Не мыўся ён? Ці што? Ну, мыўся, то мыўся, але ж не заўсёды это дапамагае. Войскі ВКЛ, дарэчы, здолелі справіцца з бядой досыць хутка. Ужо летам 1508 года яны выгналі непрыяцеля за Дняпро, і маскавітаў, і Глінскага, які вымушаны быў ні з чым ехаць у Маскву. За ім пацягнуліся і ўсе ягоныя сваякі, якія ўдзельнічалі ў міцяжы і больш не маглі жыць у вялікім княстве. Васіль III даў Глінскаму невялікія гарадкі Малаяраславец і Бароўск пад Масквой. Былы шэры кардынал Літвы стаў дробным служылым князьком у чужой дзяржаве. У вялікім княстве так же добра было. Жылі так прыемна, па-дамашняму. Да, а цяпер з'язджаць трэба. Але ўнутры апальнага князя палала злосць і прага помсты. Не ўсё яшчэ скончана, думаў ён. Менавіта Міхаіл падбухторыў Васіля III арганізаваць паход супраць Смаленска. У 1512 годзе маскоўскія войскі аблажылі гэты вялікі горад. Пра аблогу Смаленска мы распавядалі ў перадачы пра бітву пад Воршай. Смаляне мелі намер трымацца да канца, нягледзячы на сотню асадных машынаў, прывезеныя пад сцены замка, нягледзячы на замежных спецыялістаў, якія завіхаліся пад замкам. І тут зноўку праявіў свой талент Глінскі. Ён здолеў пераканаць смалянаў, якіх добра ведаў, што дапамогі ад ляхаў яны не дачакаюцца, а калі здадуцца, то патрапяць пад ягоную асабістую абарону. І смаляне здаліся. Глінскі моцна спадзяваўся, што Васіль III аддасць Смаленск яму, бліскучаму пераможцу, які без усякай зброі захапіў для яго горад, але Васіль толькі рассмяяўся ў адказ. Князь-батюшка, вось вам Смоленск. А вот те дулю! І вось дарма Васіль III смяяўся. Глінскі абразаў не цярпеў. Не марудзячы, ён напісаў ліст Жыгімонту I з просьбай дазволіць яму вярнуцца назад у ВКЛ і даслаў разам з лістом падрабязную інфармацыю пра колькасць і дыслакацыю маскоўскіх войскаў. Лічыцца, што гэта інфармацыя пасля моцна дапамагла Астрожскаму атрымаць перамогу пад Воршай 8 верасня 1514 года. Дык а як ён інфу скінуў? То можа праз тэлеграм-бот нейкі? Дык гэта ён гаюна прыдумаў? А то я думаю, чаго назва такая дзіўная. А вось сам Глінскі патрапіў у пастку. Нечакана яго выкрылі, закавалі ў кайданы і адправілі ў Маскву. Па нейкай прычыне Васіль III вырашыў не караць смерцю здрадніка. Глінскага кінулі ў турму на ўсё жыццё без права апеляцыі, як бы гэта сказалі цяпер. Добры фінал для кепскага чалавека. Ох, ці кепскі для добрага. Тут не разбярэшся. Ну і сапраўды, тут можна было б ставіць ужо кропку ў апавяданні. Але ў жыцці Глінскага здарыўся яшчэ адзін палітычны зігзаг. У 1525 годзе Васіль III развёўся са сваёй першай жонкай, бо тая за 20 гадоў не дала яму спадчынніка. І ажаніўся з... Нечаканы паварот з пляменніцай Міхаіла Глінскага Аленай. Дык адкуль там тая Алена? Боўдзіла, табе ж казалі, што яны там усёй сям'ёй выехалі. Правільна, малайчына, запомніў. Всё правільна, Глінскі з'ехаў за мяжу з сям'ёй. Быў там і старэйшы брат Глінскага, Васіль, у якога падрастала дачка Алена. Калі вырасла, Алена стала вельмі прыгожа. Паглядзіце. Ну, гэта проста па ейным чэрапу ў 20 стагоддзі аднавілі ейнае сапраўднае аблічча. Аказалася сапраўды вельмі прывабная дзяўчына. Яшчэ далікатная, з заходнімі манерамі, бо расла ж у сям'і шляхты ВКЛ. Усё гэта разам і прывабіла Васіля III. Ён на ёй ажаніўся
І вельмі хутка Алена нарадзіла Васілю сына, якога назвалі Іванам, якога праз шмат год пачалі называць Іван Жахлівы. Дык Іван Жахлівы гэта сын лічвінкі? Нічога сабе! Алі закруціў ты гісторыю. Пайду валер'яначкі вып'ю. Выпей. Гісторыя яна часам пужае. Менавіта Алена пераканала Васіля III выпусціць дзядзьку з турмы. Праз 13 гадоў затачэння Міхаіл Глінскі зноўку ўбачыў сонца. Ну і падавалася б, можна было на гэтым спыніцца. Больш за 50 гадоў чалавеку, больш за 10 з іх у турме. Але ў Міхаіла была унікальная здольнасць уліпаць у розныя незвычайныя сітуацыі. А ты, блин, зноўку уліп? Вот же чарговае паскудства. Напрыдумляюць там з заморам. Неяк так атрымалася, што былы вязень патрапіў у давер да свайго былога турэмшчыка Васіля III. Стары князь па нейкай прычыне наблізіў да сябе Глінскага і больш за тое, перад смерцю увёў менавіта яго, свайго ворага, здрадніка, у раду апекуноў над ягоным сынам Іванам. Міхаіл Глінскі зноўку стаў на чале дзяржавы. Апроч Глінскага апекунамі маладых княжычаў была відавочна іх маці Алена, а таксама ейны фаварыт Іван Целяпнёў-Абаленскі. Глінскаму ўся гэта гісторыя з фаварытамі не вельмі падабалася. Ён пачаў выказваць незадаволенасць адкрыта. Прычым, падаецца, выказваў не толькі сваю незадаволенасць, але і нязгоду ўсяго двара. Ну і ў чарговы раз прыцягнуў да сябе праблемы. Блин! Ды зноўку уліп! Я ж гэтага цяпер не аддзяру! Паскудства другое заморскае. У 1533 годзе Алена здзейсніла палацавы пераварот і кінула свайго дзядзьку ў турму, дзе той і памёр у наступным годзе. Сама ж Алена стала першай жанчынай, якая заняла княжскі трон у Масковіі. Ну, калі не лічыць Сафіі Вітаўтаўны, пра якую у нас ёсць перадача. Такая вось пакручастая гісторыя. Ох, ці мог, я валер'яначкі, канешне, угасіў, але ўсё адно падкалочвае ад гэтай гісторыі. Давай уже выснову якую. Як бачыце, выснову тут можна зрабіць шмат. Па-першае, гісторыя Глінскага на пэўным этапе дзіўным чынам вельмі нагадвае гісторыю Богдана Хмельніцкага, якая здарылася праз 150 год. Таксама пакрыўджаны шляхціч, таксама асабістая помста, з якой пачаўся вялікі бунт. Бунт, які аб'яднаў усё русінскае насельніцтва ВКЛ. Ну, а пасля сыход пад Маскву. Толькі вось у Хмельніцкага атрымалася, а ў Глінскага не. Таму часам мяцеж Глінскага называюць чарговай спробай паўстання русінаў у ВКЛ, іх патрабавання палітычных правоў. Хаця канкрэтна ў гэтай гісторыі на першае месца ўсё-ткі, я думаю, выходзяць асабістыя амбіцыі. Ну, класічная сітуацыя, калі талент такі вялікі, што нараджае пыху, а пыха стварае праблемы. Цяпер цяжка сказаць, хто ў гэтай гісторыі больш вінаваты. Кароль, які пакрыўдзіў творцу, ці творца, які не справіўся са сваімі эмоцыямі. Але што важна адзначыць? Вось ад такіх вось перапляценняў біяграфій вельмі шмат што залежыць у гісторыі. Гэта трэба памятаць.